Грузчыкі і разнарабочыя выцеснілі праграмістаў, распрацоўнікаў і адміністратараў. Прынамсі, на гэтай вакансіі часцей за ўсё шукалі супрацоўнікаў з ліпеня па верасень на партале «Работа.бай». Грузчыкам у сярэднім прапаноўвалі заробак ад 905 до 1925 рублёў на рукі. Усяго па краіне шукаюць амаль 169 тысяч работнікаў. У сваю чаргу Камітэт працы і занятасці насельніцтва называе найбольш запатрабаванымі кадрамі медработнікаў, спецыялістаў у сферы адукацыі, кіраўнікоў арганізацый і іх структурных падраздзяленняў. У Міністэрстве працы раней прызнавалі, што на рынку ўтварыўся дысбалянс попыту і прапановы. Вырашыць гэтую праблему не атрымліваецца з прычыны ад'езду спецыялістаў за мяжу і звальненняў за палітыку. З наступнага года ўлады хочуць увесці чарговыя змены для дармаедаў. Тыя, хто апошнія 5 гадоў не працаваў, не змогуць прэтэндаваць на дапамогу для беспрацоўных.